1 сакавіка 2022 года у Дзяржаўным музеі гісторыі беларускай літаратуры адбылося традыцыйнае малдаўскае свята сустракання вясны «Мерцішор». Мерапрыемства стала стартам сумеснага праекта музея і Рэспубліканскага цэнтра нацыянальных культур пад назвай «Пад адзіным небам Беларусі», прымеркаванага да года гістарычнай памяці. Паводле адной легенды, у першы дзень сакавіка выйшла на ўскрай лесу прыгажуня вясна, агледзелася і ўбачыла, як на праталінцы у зарасніках цярноўніка правіваецца з-пад снега падснежнік. Яна вырашыла дапамагчы яму і пачала расчышчаць вакол землю, вызваляючы яго ад калючых галін. Зіма ўбачыла гэта і раз'юшылася. Узмахнула рукамі, заклікала халодны вецер са снегам, каб знішчыць першацвет. Слабая кветка панікла пад жорсткім ветрам, але вясна прыкрыла рукамі парастак і ўкалолася цярноўнікам. З яе параненай рукі упала кропля гарачай крыві, і кветка ажыла. Так вясна перамагла зіму. Так і з'явіўся Мерцішор, традыцыйнае свята пачатку вясны. У гэты дзень людзі дораць адзін аднаму маленькія бутаньеркі ў выглядзе кветачак. Гэтае ўпрыгожанне, як і само свята, называецца Мерцішорам. Іх носяць на адзенні ўвесь месяц, а 31 сакавіка здымаюць і развешваюць на квітнеючых пладавых дрэвах. Лічыцца, што дзякуючы гэтаму жыхарам будзе шчасціць цягам усяго будучага года. Згодна павер'ю, калі загадаць жаданне, вешаючы Мерцішор на дрэва, яно абавязкова збудзецца. Для гасцей імпрэзы была арганізавана дэгустацыя нацыянальных страў, на якой кожны пачаставаўся смачнай традыцыйнай кухняй Малдовы. У межах святочнай праграмы была арганізавана выстава традыцыйнай культуры Малдовы, прадстаўленая тканымі дыванамі, вышыванымі ручнікамі, нацыянальнымі строямі. Майстар-клас па вырабе сімвала вясны Малдовы Мерцішоркі нікога не аставіў без веснавога падарунка. На мерапрыемстве прысутнічалі Таццяна Чаркес, першы сакратар пасольства Рэспублікі Малдова ў Рэспубліцы Беларусь, а таксама Алена Госцева, мастацкі кіраўнік Рэспубліканскага цэнтра нацыянальных культур. Спадабалася наведвальнікам мерапрыемства выступленне вакальнай малдаўскай групы «Плай», дзіцячага танцавальнага гурта «Лумэ», сольных выканаўцаў і прадстаўнікоў малдаўскай дыяспары. Вясна ідзе, вясне дарогу!